Добрый дзень. Я нарадзілася ў Беларусі, у горадзе Магілёў. Пасля я пераехала ў іншы горад Мінск. Там я скончыла універсітэт, Беларускі дзяржаўны універсітэт на факультэце міжнародных адносін. У Беларусі я пражыла 25 гадоў. Пасля я пераехала ў іншую краіну. Я помню, як у школе, у пачатковай школе, мы вывучалі беларускую мову і беларускую літаратуру. На уроках беларускай мовы мы вывучалі граматыку і розныя правіла. На уроках літаратуры мы вывучалі класічных пісьменнікаў і паэтаў, такіх як Якуб Колас і Янка Купала. Таксама я помню, як мы вывучалі вершы на памяць. Пасля гэтага я не асоба часта выкарыстоўваю родную мову, але яна мне вельмі падабаецца. Мая мова звучыць меладычна і прыгожа. У жыцці я стараюся выкарыстоўваць як рускую, так і беларускія мовы, але, на жаль, гістарычна так павялося, што большасць людзей размаўляюць на рускай мове, а не на беларускай.